Буслик, слухай уважливо и отгадывай. Специальная песенька, якая допомагает хутко заснуть. А сколько литр? О, 9. А какие литры уже ведомые? Другая А. Колыханка. Подыходить? Правильно, давай далее разгадывать. Привитание, мои дороженькие. Який водор, Полиночка. Ага, вельми прыгожа кветочки. Это мне дядуля добродей подарил. Сам вырастил. Ух ты. Ой, чудовные кветочки. Полиночка, это твоя любимая? Ой, Буслечек, ну я навод не ведаю, что тебе отказать. А чому ты не ведаешь, какие кветки тебе подобаются? Просто мне вельми много кветок подобается, и я не ведаю, какая из них самая-самая. А мне весной подобаются весновые кветки. Летом летние, осень, ты что цветуть в этот час. А зимой тебе какие кветки подобаются, Тёма? На клумбах же кветок не знайдешь. А зимой я люблю те кветки, что растут в вазонах на подоконнику. И у Тёмы яны самые пригожие. Я их старанно поливаю и до соника поворачиваю. И кветки дякуют, цветут всю зиму. И на моем подоконнику весь час летняя пора. Буслишек, а какая у тебя любимая кветка? Я не ведаю. Мне хочется выбрать какую-нибудь незвычайную, загадковой историей. Тогда выбирай ружу, царицу кветок. Ружи могут быть самого разного колеру, и водор у них такие дивные, лепшие за самые знакомитые парфумы. Ага. Не, ружи многим подобаются, а мне хочется выбрать меньше прикметную кветку, совсем не царицу. Тюльпаны! Чудовные кветки. Их столько видов, что навод не перелечить. Яны такие весновые, але много кому подобается. А я хочу выбрать одну кветочку, и она будет моей любимой. Выбирай. Фиялка, гвоздики, бес. Бес? А, хутка ён зацвіце паўсюль. Існуе легенда, калі адшукаеш кветочку безу з пячу пялёсткамі, можаш загадваць жаданне. І яно абавязкова здзейсніцца. Без толькі пад акенцам расці можа, а я хачу такую кветку, каб яна заўсёды побач са мной была. Столькі прыгожых кветак выбірай, і ландышы, і пралескі. Прыгожыя расліны. І гэтыя кветкі такія ж маленькія, пяшчотныя, як наш даражэнькі буслічык. Тады гэта мне не падыходзіць. Гэта яшчэ чаму? Я хачу назваць сваёй любімай кветкай не самую маленькую, але заўважную. Тады выбірай белы гарлачык. У такую кветку табе, буслік, можна сісці і плыць па возеру, быццам на караблі. І я таксама хачу, можна адчуць сябе сапраўднай каралевай. Вы мяне аднаго не адпусціце па возеру плаваць. Вядома, не адпусцім. Зрабіць гэта можна толькі ўлетку. Так, белы гарлачык табе не падыходзіць. Зусім. Слухай, буслік, я ведаю, якая кветка табе падыдзе. Ну, гавары хутчэй, я больш не магу цярпець. О, а гэта не чароўная папараць кветка. Чароўная? Гэта так здорава! А яе можна ў пакой узяць? Спачатку яе трэба адшукаць у купальскую ноч у лесе. Ой, ночу у лесе? А як яна выглядае гэта папараць кветка? І яе пакуль што ніхто не знайшоў. І да гэтай пары фантазіруюць, якія пялёсткі могуць быць у чароўнай кветкі. Не, у цёмны лес я не пайду. Да яшчэ ночу. Я маленькі, і мне ночу трэба спаць. Каб быць моцным і здаровым. І хутчэй вырасці. Буслі, я прапаную табе кактус. Ой, ён жа калючы. Зато я такі арыгінальны. А вы ведаеце, кім на самай справе з'яўляецца кактус? І кім жа? Па адной з легенд, гэта зачараваны прынц. Ой, і хто ж яго зачараваў? Адзін злосны чарадзей. Ён ператварыў прыгожага прынца кветку ў калючку. Ой, як шкада прынца.
Але принц поспел сховать у своей руце кавалочек своей мантии. А чи не показывает он свою мантию раз на год? Менавито так. Многие кактусы раз на год зацветают. Ой, я ведаю, что некоторые кактусы показывают свои кветки только несколько годин на год. Ага. И рослина только звонко выглядает такой злючкой-колючкой. На самой справе я на вельми пяшчотная. Ой, я хочу посябровать с такой кветкой. А еще у некоторых краинах соку кактуса робят цукерки. Ой, вось бы мне такой почастоваться. Ну что, Бусик, призначаешь кактус своей любимой кветкой? Так, я хочу, каб гэты принц кветка зараз нами поглядел мультфильм. А мы не супрать. Давайте глядеть. Глядим. Ну а зараз и деткам, и кветкам час рыхтаваться до сну. Только спочатку треба тварики помыть. Да и зубки почистить. Кветковых снов вам маленькие. Бывайте. Долгий день, теплый день, отплывая за облом. Синий тень, сонный тень, отползает куда далекий. Сбегли зайки все в ясли, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, шаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, шаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все похованы под подушки. Спять и мышки, и стрижи, спять машины в гаражи. Ты так сама, Каля, мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, сам с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.